Бяспечныя канікулы. Супрацоўнікі МНС, таварыства ратавання на вадзе і дзяржаўнай інспекцыі па маламерных судах нагадалі падлеткам правілы бяспечных паводзін у летні перыяд. Да размовы, якая ладзілася ў медыяцэнтры Віцебскай вобласці, у рэжыме онлайн далучыліся каля 300 устаноў адукацыі і больш за 18 тысяч школьнікаў з усяго рэгіёна. Сёлета на тэрыторыі Віцебскай вобласці патанулі 30 чалавек, з іх адзін непаўналетні. Асноўныя прычыны трагедыі з удзелам дзяцей, няўменне плаваць, купанне ў забароненых месцах, гульні каля вады без нагляду дарослых. Эксперты падкрэсліваюць, каб летнія канікулы былі напоўнены выключна пазітыўнымі эмоцыямі, неабходна выконваць элементарныя правілы бяспекі. Мы видим эту проблему, видим, что с детьми надо работать даже больше, чем со взрослыми. И в прошлом году за весь каникулярный период на воде утоплений не было допущено. Но уже, к сожалению, в этом году недалеко от деревни Тулово в садоводческом товариществе в Копане утонул ребенок и доставал, как это не трагично, его родной отец. Сегодня разговор, конечно, будет с детьми на то, что многое зависит от них. Акцент будет делаться не только на детей, на правильную их мотивацию правильного поведения на воде, но и в том числе и взрослых. На летний период у нас запланировано на всех спасательных станциях в области проведения экскурсий и обучающих мероприятий на спасательных станциях. То есть дети увидят, как работают спасатели, чем они занимаются, ну и, соответственно, какие-то приемы и спасания для более старших, ну и оказания помощи в том числе. Ратаўнікі паўночнага рэгіёна надаюць вялікую ўвагу прафілактычнай рабоце з дзецьмі і моладдзю. Асаблівая роля ў гэтым адводзіцца Цэнтрам бяспекі МНС. За час існавання гэтых адукацыйных устаноў навучання ў іх прайшлі больш за 200 тысяч дзяцей і дарослых. Гэта дазволіла павысіць культуру бяспечнага адпачынку і звесці колькасць надзвычайных здарэнняў да мінімуму.